Ламентацыі Ярэміі, раздзел 2. О, як зацямніў Господ у гневе сваім дачку Сіёна, скінуў з неба на зямлю славу Ізраіля і не прыпомніў падножжа ног сваіх у дзень гневу свайго. Спустошыў Господ, не пашкадаваў усе выганы Якуба, разваліў у гневе сваім умацаванне дачкі Юды, скінуў на зямлю і спаганіў валадарства і князёў яго. Зламаў у разгары гневу свайго усе рогі Ізраэля, адвярнуў ад аблічча ворага правіцу сваю, а ў Якубе распаліў нібыта полымя агню, які паглынае ўсё навокал. Напяў лук свой, як непрыяцель, умацаваў руку сваю, як вораг, і забіў усё, што прыгожым было на віду ў палацы дачкі Сіёна. Выліў, быццам агонь, гнеў свой. Господ стаўся як вораг, праглынуў Ізраэля, праглынуў усе пабудовы яго, знішчыў вежы яго, ды памножыў у дачкі Юды болей смутак. І знішчыў сваю агароджу, як сад, палатку сваю разбурыў. У напамяць аддаў Господ на Сіёне урачыстасць і шабат, і ў запале гневу свайго пагардзіў царом і святаром. Адпіхнуў Господ ахвярнік свой, ухіліў пашану ад святыні сваёй, аддаў у рукі ворага муры дамоў сваіх, паднялі крык у доме Господавым, як у дзень урачыстасці. Задумаў Господ разбурыць муры дачкі Сіёна. Выцягнуў вяроўку, не адвярнуў рукі сваёй ад знішчэння, ды ў смутак прывёў. Падмурак і мур сумесна заваліліся. Упалі на зямлю і брамы яго, знішчыў і паламаў запоры яго, яго цар і князі у паганаў. Не існуе закон, ды прарокі яго не атрымліваюць аб'яў ад Господа. Селі моўчкі на зямлі старэйшыя дочкі Сіёна, попелам пасыпалі галовы свае, адзеліся ў зрэбніцы, пахілілі галовы свае да зямлі дзяўчаты иерусалімскія. Змарнелі вочы мае ад слёз, трасецца нутро маё, вылілася на зямлю жоўць мая, дзеля гора дачкі народа майго. Калі памлелі дзіця і немаўля на плошчах горада, у маці сваіх пыталі, дзе пшаніца і віно? Калі самлелі, быццам пакалечаныя на плошчах горада, калі выпускалі душы свае на грудзях маці сваіх. Каму прымяркую цябе, або з кім параўнаю цябе, дачка Иерусаліма? Да каго прыпадобню цябе, каб пацешыць цябе, дзяўчына, дачка Сіёна? Вялікай бо ёсць, як мора, загуба твая. Хто цябе вылечыць? Прарокі твае мелі бачанні для цябе, пустыя і недарэчныя. Не адкрывалі тваю правіннасць, каб змяніць лёс твой, адкрывалі ж яны табе прароцтвы зманныя і зводныя. Пляскалі ў далоні дзеля цябе усе праходзячыя дарогай, свісталі ды ківалі галовамі сваімі дзеля дачкі Иерусаліма. Дык гэта мае быць горад, які называлі цудам прыгажосці, радасцю ўсяго свету. Раскрылі на цябе вусны свае усе твае ворагі, свісталі, скрыгыталі зубамі ды казалі: праглынулі мы, во жа ёсць дзень, якога мы чакалі, дасягнулі яго, бачым. Здзейсніў Господ, што намеціў, споўніў слова сваё, што прадказваў у днях даўнасці, знішчыў, не пашкадаваў, і парадаваў ворага праз цябе, і павысіў рог ворагаў тваіх. Хай кліча сэрца тваё да Господа над мурамі дачкі Сіёна. Вылівай слёзы, быццам ручай, днём і ноччу не давай сабе супакою, ды хай не маўчыць зрэнка вока твайго. Паўстань, лямантуй уночы, на пачатку варты ранняй, вылівай, як ваду, сэрца сваё у прысутнасці Господа, падымай да яго рукі свае, за душу дзетак тваіх, якія млелі ад голаду на рагу вуліц усіх. Зірні, Господі, і ўзваж, каму ты калі так зрабіў, ці жанчыны маюць есці плод лона свайго, песчаных хрупліва немаўлят. Ці ў святыні Господавай мае быць забіты святар ды прарок. Ляжалі на зямлі звонку юнак і старац. Мае дзяўчаты і мае юнакі палі ад меча. Забіў ты іх у дзень свайго гневу, знішчыў іх і не пашкадаваў. Склікаў я, быццам на свята тых, што трывожылі мяне навокал. Ніхто ў дзень гневу Господава не ўцёк. Не застаўся ніхто, каго песціў я і гадаваў, вораг мой знішчыў іх.